Урад Беларусі уводзіць ліцэнзаванне на вываз бульбы. Адпаведную пастанову зарэгістравалі ў нацыянальным рэестры прававых актаў. Раней Белстат паведамляў, што сёлета запасы папулярнага прадукту зменшыліся ў параўнанні з мінулым годам больш чым на траціну. Аб'ектыўна і па-беларуску галоўныя навіны дня. Віталь Бабін разам з вамі вітаю і запрашаю на выданне. Еўразвяз вылучыць 30 мільёнаў еўраў на падтрыманне беларускіх дэмакратычных сілаў. Такую пастанову агучылі падчас дзён Беларусі ў Брусэлі. Ёсць гатоўнасць Еўрапарламенту, абяцанне прыняць рэзалюцыю па непрызнанні выбараў. Мы бачым, што не будзе ніякага там адлігі з Лукашэнкам і вяртання да звычайнага бізнесу. Сірыйскія паўстанцы зрынулі Асада пры дапамозе зброі Лукашэнкі. Калі скласці 2+2, каго ў рэгіёне на той момант у такіх аб'ёмах магла падтрымліваць Саўдаўская Аравія, я вельмі сумняваюся, што беларуская выведка не магла скласці 2+2. Прапановы забараніць сурагатнае мацярынства ды адсутнасць панятку доктарскай памылкі ў Беларусі абмяркоўваюць праект медычнага кодексу. Если мы забираем это право и забираем защиту за последствия этого риска у врачей, будет ли врач рисковать в интересах пациента? Да ни за что. Еўразвяз вылучыў для падтрымання беларускай грамадзянскай супольнасці медыяў на лета 30 мільёнаў еўраў. Гэта вынік дамоўленасцяў каманды Святланы Ціханаўскай з еўрапейскімі ўладамі. Перамовы прайшлі ў межах дзён Беларусі ў Брусэлі. Там маюць цвёрды намер не прызнаваць выбараў і рэжыму Лукашэнкі ды змусіць яго вызваліць палітвязняў. Падрабязнасці з Брусэлі ў маёй калегі Юліі Лабанавай, якая на месцы падзеяў. Дні Беларусі ў Брусэлі – беспрэцэдэнтная падзея. Упершыню ў сталіцы Еўразвязу нашай краіне прысвяцілі цэлы працоўны тыдзень. Столькі ўвагі адначасна дагэтуль не атрымлівала ніводная дзяржава. Еўрапарламент і Еўракамісія, а таксама Еўрапейская служба знешніх дзеянняў пастанавілі правесці сустрэчу не толькі з лідарамі беларускіх дэмакратычных сілаў, вядомую як кансультатыўная група Беларусі Еўразвяз, а прапанаваць новы фармат – сабраць пад адным дахам усіх прадстаўнікоў беларускай грамадзянскай супольнасці, палітыкаў, экспертаў, праваабаронцаў і культурных дзеячаў. Усе яны сёння ў чацвёрты дзень падзеі разам з еўрапейскімі палітыкамі бралі ўдзел у канферэнцыі пад назваю «Што гаворыць сама за сябе» з народам Беларусі. Дні Беларусі ў Еўразвязі прыйшліся на час вялізных выпрабаванняў. Больш чым праз 4 гады пасля скрадзеных выбараў 2020 года Беларусь зноў набліжаецца да прэзідэнцкіх выбараў. Яны рыхтуюцца ў атмасферы страху, поўнай запалохвання, рэпрэсіяў і цэнзуры. Ідэя канферэнцыі – сінхранізаваць пазіцыю беларускага і еўрапейскага бакоў наконт сітуацыі з палітычнымі вязнямі ў Беларусі і вызначыць шляхі да дэмакратычных зменаў у нашай краіне, выкарыстоўваючы досвед аб'яднанай Еўропы. Мы можам выпрацаваць штосьці яшчэ, чым неэфектыўную рэзалюцыю. Калі мы зробім санкцыйную палітыку эфектыўнай, калі яна сапраўды будзе балючай для рэжыму Лукашэнкі, тады, я мяркую, мы зможам знайсці рашэнне, як дапамагчы людзям, якія цяпер у турмах. Дні Беларусі ў Брусэлі – адна з першых падзеяў для новага кіраўніцтва Еўразвязу, якое заступіла на пасаду ў снежні. Упершыню ў новай ролі, як віцэ-прэзідэнтка Еўракамісіі, Кая Калас асабіста прымала Святлану Ціханаўскую. З беларускай дэмакратычнай лідаркай сёння правялі сустрэчу і еўракамісарка ў пытаннях пашырэння і палітыкі добрасуседства Марта Кос і старшыня Еўрапарламенту Роберта Мецаля. Ёсць першыя вынікі. Сёння ввесцілі пра пакет падтрымкі для медыяў грамадзянскай супольнасці. Это 30 мільёнаў еўра на наступны год. То бок на наступны год мы забяспечаныя, грамадзянская супольнасць забяспечаная. Ёсць гатоўнасць Еўрапарламенту, абяцанне прыняць рэзалюцыю па непрызнанні выбараў. Мы бачым, што не будзе ніякага там адлігі з Лукашэнкам і вяртання да звычайнага бізнесу. Пытанне палітвязняў становіцца супервостра. І ўсе паабяцалі зрабіць это прыярытэтам. Першае патрабаванне – вызваліць і спыніць рэпрэсіі. Да таго ж, кансультатыўная група Беларусі Еўразвяз вылучыла прыярытэтам супрацы на лета падтрыманне рэпрэсаваных і забеспячэнне мабільнасці беларусаў. Гаворка пра магчымасць атрымліваць візы і стыпендыі ў еўрапейскіх універсітэтах. Пастаўленая задача не дапусціць, каб у выпадку заканчэння вайны ва ўкраіне Беларусь засталася суцяшальным прызам Пуціну. Голас беларусаў гучаў не толькі ў сценах Еўрапарламенту. Муркутка рухне, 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 і пахавае свет стары.
У суправаджэнні вольнага хору перад будынкам Еўрапарламенту адкрылася выстава «Нязломная», прысвечаная асобам, якія трапілі за краты, абараняючы іншых. Гэта праваабаронцы вясны: Алесь Бяляцкі, Марфа Рабкова, Валентин Стефанович, Владимир Рабкович і Андрей Чапюк. Wystawa pokazuje symbolicznych 5 osób. Выстава паказвае 5 зняволеных, якія змагаліся. І за мірную барацьбу былі брутальна затрыманыя ды зняволеныя. Аднак насамрэч экспазіцыя сімвалізуе ўсіх палітвязняў. Ацэньваючы, можна сказаць, што іх у Беларусі з дзесятак тысяч. За кожнай з гэтых асобаў стаіць яшчэ сям'я, якая перажывае боль разлукі і рэпрэсіі з боку рэжыму Лукашэнкі. Мы мусім быць салідарнымі. Гэта інсталяцыя, яна была зроблена з металічных такіх прутоў. Яны сімвалізуюць сабой нейкім чынам краты, за якімі знаходзяцца людзі. Але ў той жа час наша выстава называецца «Нязломная», і гэта кажа пра тое, што дух праваабаронцаў у прыватнасці, ён не зломлены. Дні Беларусі ў Брусэлі працягваюцца. Заўтра абмеркаванне законапраектаў аб рэформе судовай сістэмы і паліцыі ў Новай Беларусі. Медыэксперты і журналісты абмяняюцца думкамі пра тое, як эфектыўна супрацьстаяць дэзінфармацыі падчас прэзідэнцкіх выбараў Беларусі і вайны ва ўкраіне. А завершыць падзею паказ фільму Мары Тамкович «Пад шэрым небам» пра зняволеную журналістку Белсату Кацярыну Андрэеву і ейнага мужа, журналіста Ігора Ілеша. Юлія Лабанова, Белсат, Брусэль. Лукашенко сябруе з калегамі з дыктатарскага цэху. Раней ён неаднаразова падкрэсліваў сваё добрае стаўленне да былога сірыйскага лідара Башара Аль-Асада. Расследаванне ж БРЦ паказвае, з такімі сябрамі і ворагаў не трэба. Гэтак на пачатку грамадзянскай вайны ў Сірыі беларускі бок забяспечваў зброяй апазіцыю. З дакументамі расследавальніцкага цэнтру азнаёмілася Кацярына Градзеева. Что касается Сирии, то у меня большая история отношения с этим государством и с лидерами этого государства. Новы віток у гісторыі беларуска-сірыйскіх стасункаў выкрыў беларускі расследавальніцкі цэнтр. Гэтак сталася вядома, нягледзячы на нібыта сяброўскія адносіны паміж Лукашэнкам і Аль-Асадам, у 2015 годзе сірыйскія паўстанцы штурмавалі подступы да Дамаску, трымаючы ў руках беларускую зброю. 15 год сапраўды. Тут кансэнсус агульны, што калі б Расія не прыйшла на дапамогу Асаду, Асада бы ўжо не было ў 15 годзе. Паўстанцы былі ў прадмесцях Дамаску. Вось там нават не за 3 дні, не за тыдзень гэты рывок рабіць, як зрабілі цяпер, а проста там праехацца і ўсё. Дамаск наш. Актыўнаму наступу узброенай сірыйскай апазіцыі дапамагла і зброя, што стабільна паступала ад замежных партнёраў. Гэтак паўстанцы раптам атрымалі савецкія супрацьтанкавыя ракетныя комплексы, конкурс ды ручныя гранатамёты АГС-17. Раней жа гэтая зброя была на балансе беларускай арміі. У 2015 годзе яны паставілі іх на $36 мільёнаў у Балгарыю, і гэтая ж колькасць у тым жа годзе сышла ў Злучаныя Штаты і ў Саудаўскую Аравію, дзве краіны, якія не карыстаюцца савецкімі ўзбраеннямі. На думку расследавальнікаў БРЦ, менавіта амерыканцы і саўдаўцы былі пасярэднікамі, якія перадалі зброю сірыйскай апазіцыі. Наўпроставы ж удзел беларускага боку пацвярджаюць іншыя доказы. BuzzFeed, такое амерыканскае выданне, брала каментары ў высокапастаўленых амерыканскіх чыноўнікаў, якія ў пераліку праз коску назвалі і Беларусь сярод тых краін, у якіх яны закупалі зброю для гэтай праграмы. Прыклад Сірыі не адзіны, калі афіцыйны Менск дапамагаў ворагам сваіх хаўруснікаў. Гэтак у 2014 годзе, калі расійска-украінская вайна набірала моц, беларускім палівам запраўлялі украінскую баявую тэхніку, у тым ліку і самалёты. Лукашенко ж адкрыта хлусіў медыям. Как же так? Мы воюем с Украиной или Россия? И кто заправляет эти танки? А наши объемы снижаются. У рэчаіснасці продаж нафтапрадуктаў ва ўкраіну рос. Цягам 2014 года ён павялічыўся ў 1,3 разоў і дасягнуў $3 мільярдаў 200 мільёнаў. У выпадку з Украінай чаму б не падзарабіць? Усім выгадна. І Расія менш сродкаў выдзяляць на падтрыманне рэжыму Лукашэнкі.
І, уласна кажучы, украінцы кажуць, ну, можа, потым пасля таго, як Расія давядзецца прыбрацца з Украіны, украінцы прыгадаюць, што вось, зноўку рэжым Лукашэнкі, ён дапамагаў нам, у тым ліку палівам. Подвел Лукашенко и іншага союзника. Гэтак у перыяд абвастрэння канфлікту ў Нагорным Карабаху з 2018 до 2020 года Беларусь прадавала зброю не свайму сябру з АДКБ Армении, а яе ворагу Азербайджану. У адказ на такое парушэнне дамоўленасці афіцыйны Ереван замарозіў сяброўства ў арганізацыі. Кацярына Гардзеева, Белсат. Кошты ў Беларусі працягваюць расці. Паводле Нацыянальнага статыстычнага камітэту ў лістападзе ў параўнанні з кастрычнікам павысіліся цэны на некаторыя харчовыя тавары і паслугі. Сярод асобных прадуктаў рэкардсменамі зрабіліся свежыя гуркі, яны падаражэлі ажно на 40%. Таксама значна выраслі ў цане і іншыя сезонныя садавіна ды гародніна, салодкі перац, свежыя памідоры і вінаград. Удараць па гаманцу і паслугі, сярод іх найбольшы рост паказалі пасажырскае таксі, абслугоўванне банкаў, рамонт ювелірных вырабаў і жылых памяшканняў. Агулам спажывецкія цэны ў лістападзе гэтага года адносна кастрычніка выраслі ў сярэднім на 0,3%. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Пры той жа ўмове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Да навінаў замежжа прэзідэнт Францыі з візітам у Польшы Эмануэль Макрон правёў перамовы з прэзідэнтам гэтай краіны Анджэем Дудам і прэм'ер-міністрам Дональдам Тускам. Паводле інфармацыі газеты «Выборчай», адною з галоўных была тэма, як скаардынаваць намаганні ў падтрыманні ўкраіны і ўмацаванні бяспекі ў рэгіёне на фоне ваенных дзеянняў. Таксама абмяркоўваліся пытанні разгортвання міратворчых сілаў ва ўкраіне ў выпадку спынення цяперашняй фазы вайны. Пра іншыя міжнародныя падзеі ў нашым аглядзе. Беспілотны лятальны апарат атакаваў спецыяльны полк паліцыі імя Ахмата Кадырова ў Грозным. Інфармацыю пацвердзіў кіраўнік Чачэніі Рамзан Кадыраў. З ягоных словаў, у выніку атакі параненыя 4 асобы. Дрон, які нібыта збілі ў паветры, пашкодзіў дах і выбіў шкло. Будынак сур'ёзных пашкоджанняў не атрымаў. Ад абломкаў, што ўпалі, пачаўся невялікі пажар. Яго хутка патушылі. У 2022 годзе спецполк паліцыі імя Ахмата Кадырова браў актыўны ўдзел у поўнамаштабным расійскім уварванні ва ўкраіну. Неспакойная ноч выдалася і ў Курску. Мясцовыя жыхары казалі пра некалькі выбухаў над горадам уначы. Расійская Мінабароны паведаміла пра 4 збітыя беспілотнікі над вобласцю. Інфармацыя пра выбухі паступала і з Растоўскай вобласці. Магчымай мішэнню быў вайсковы аэрадром. Пашкоджанні атрымалі 2 будынкі і 3 вайсковыя аўтамабілі, а таксама цывільныя машыны на стаянцы побач. На гэтым фоне ў Пентагоне прагназуюць найбліжэйшымі днямі новы удар па ўкраіне расійскай балістычнай ракетай «Арэшнік». Пра гэта заявіла прэс-сакратарка ведомства Сабрына Сінг. Паведамляе выданне Associated Press. Дакладнай датай удару не называюць. Тысячы снайперскіх вінтовак і мільёны патронаў дагэтуль атрымлівае Расія ад краінаў захаду, нягледзячы на санкцыі. Як высветлілі журналісты «Інсайдеру», заходнія кампаніі США, Еўразвязу і Турцыі значна павялічылі пастаўкі стралковай зброі і боепрыпасаў у такія краіны, як Арменія, Грузія, Казахстан, Кыргызстан і Узбекістан. Праз гэтыя дзяржавы, што застаюцца саюзнікамі ці гандлёвымі партнёрамі Расіі, зброя ў выніку трапляе ў рукі расійскіх вайскоўцаў. Як адзначаюць аўтары расследавання, прычына абыходу санкцыяў і куплі імпартных вінтовак простая. Расійскія аналагі значна саступаюць заходнім у далёкасці страляння. Пры гэтым расійская прадукцыя ўжо амаль зраўнялася ў коштах з амерыканскімі і еўрапейскімі аналагамі. Амерыканскі прадпрымальнік Ілон Маск абнавіў уласны дабрабытны рэкорд, чарговы раз пацвердзіўшы статус найбагацейшага чалавека планеты. Са звестак Блумбергу актывы кіраўніка Тэслы і SpaceX ды іншых кампаніяў упершыню ў гісторыі дасягнулі амаль 440 мільярдаў долараў.
Памерам багацця Маск апярэджвае заснавальніка Эмазану Джефа Бейзоуса і кіраўніка Мэты Марка Цукерберга. Неўзабаве Маск паспрабуе сябе і ў палітыцы. Абраны прэзідэнт США Дональд Трамп прызначыў Ілана на пасаду кіраўніка дэпартаменту эфектыўнасці ўраду, які ён плануе стварыць. Гэтае прызначэнне – частка аднаго з ключавых перадвыбарных абяцанняў Трампа. Маск уклаў больш за $100 мільёнаў у падтрыманне кампаніі палітыка-рэспубліканца. На выставе «Версаль. Навука і хараство», што праходзіць у Лондоне і прысвечаная навуцы і тэхніцы каралеўскага двара, рэпрэзентаваны унікальны экспанат. Гэта кішэнны гадзіннік, створаны спецыяльна для каралевы Мары Антуанет, жонкі Людовіка XVI. Нават сёння ён здзіўляе сваёй тэхнічнай дасканаласцю, дзякуючы неймавернай колькасці функцыяў. Гэта найскладанейшы гадзіннік свайго часу. У ім ёсць секундамер, тэрмометр, амартызатар. Ён аўтаматычна заводзіцца. У ім ёсць каляндар. Гэта, безумоўна, выдатная і цудоўная рэч. Кожная частка латуні была замененая золатам, дзе гэта магчыма. Гіркі аўтаматычнага заводу насамрэч плацінавыя, а цыферблат не проста шкляны. Гэта горны крышталь. Гадзіннік быў замоўлены ў 1783 годзе і завершаны толькі праз дзесяцігоддзе пасля смерці каралевы. Але да гэтага часу ён застаецца сімвалам эпохі асветы ды імкнення да хараства. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат. А часопіс «Тайм» назваў чалавека года. Ім стаўся абраны прэзідэнт США Дональд Трамп. Раней палітык-рэспубліканец ужо атрымліваў гэтае званне ад «Тайму» ў 2016 годзе. І вяртаемся ў Беларусь. У Баранавічах затрымалі, прынамсі, 7 чалавек у справе раней закрытай мясцовай газеты «Інтэкспрэс». Затрыманні прайшлі на пачатку снежня, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Агулам жа Беларусь займае 4-й радок у свеце паводле колькасці журналістаў у няволі. Як піша праваабарончая арганізацыя «Рэпарцёры без межаў», якая складае антырэйтынг, у беларускіх турмах утрымліваюць не менш за 40 работнікаў медыяў. Сярод іх 17 журналістаў Белсату. Горшая сітуацыя толькі ў Кітаі, Бірме ды Ізраілі. Следам за нашаю краіну ідзе Расія, В'етнам. Толькі сёлета ў свеце да пазбаўлення волі прыгаварылі 72 журналістаў. Усяго ж на сённяшні дзень за кратамі застаюцца 550 прадстаўнікоў гэтай прафесіі. Агульны тэрмін іхнага зняволення перавышае 250 гадоў. Што б вы хацелі змяніць у сістэме аховы здароўя ў Беларусі? Чыноўнікі прапаноўваюць выказацца пад праектам адмысловага кодексу. Меркаванні збіраюць да 1 лютага. Акрамя таго, у дакуменце прапісаныя новыя нормы, якіх няма ў дзейным заканадаўстве. Напрыклад, абавязковае страхаванне жыцця і здароўя медыкаў. Да дакументу прыгледзімся і мы у наступным матэрыяле. Каля 250 прапановаў. У Беларусі абмяркоўваюць праект Кодексу об ахове здароўя. Пакінуць свае думкі адносна прапісаных у дакуменце нормаў можна на правовым форуме. Сама идея сделать кодекс – это хорошая, отличная идея, нам его как бы не хватало. Это объединение законов, регулирующих определенную сферу, в какую-то одну систему. В том числе задача кодекса – это устранить противоречия между нормативными актами, потому что они, чего греха таить, встречаются. Значная частка каментароў пад праектам кодексу тычыцца ўжывання дапаможных рэпрадуктыўных тэхналогіяў. Карыстальнікі сярод іншага прапаноўваюць забараніць у Беларусі сурагатнае мацярынства як недапушчальны від заробку. Такую захаду раней прыняў шэраг краінаў еўразвязу, у тым ліку Нямецчына, Італія і Францыя. А вось, напрыклад, у Грузіі сурагатнае мацярынства не проста дазволенае, а актыўна развіваецца як від медычнага турызму. Если речь будет идти о туризме, да, демографическом таком, то ни о каком улучшении демографическом в Беларуси тут речи уже не пойдет, но может об улучшении какого-то финансового состояния некоторых женщин за счет беременности. Это довольно серьезная нагрузка на организм за счет здоровья женщин. Выступаюць каментатары і за тое, каб зрабіць выкананне рэкамендацыяў медыкаў правам пацыента. У праекце кодексу, як і ў дзейным заканадаўстве, такія рэкамендацыі абавязковыя да выканання. Але ці варта гэта змяніць? Я считаю, что пациент обязан выполнять назначение врача, просто чтобы не навредить себе, для того, чтобы врач в дальнейшем не принимал ложных каких-то решений.
Другое дело, что пациент всегда может спорить с врачом, договариваться с врачом, быть несогласным с врачом. Агулам правы пацыентаў у праекце кодэксу значна пашырылі у адрозненне ад дзейнага закону аб ахове здароўя. Цяпер да правоў аднеслі прынамсі магчымасць фатаграфаваць свае медычныя дакументы ды абскарджваць пастаўлены дыягназ. За медыкамі ж захавалі права на абгрунтаваную прафесійную рызыку. А вось паняткаў доктарская памылка, нядбайнасць ды ускладнення у кодексе не прописали, адзначыў лекар Станислав Соловей. Если мы забираем это право и забираем защиту за последствия этого риска у врачей, будет ли врач рисковать в интересах пациента? Да ни за что, он же не глупый человек идти подписываться под тюрьму. Соответственно, мы этим ухудшаем качество оказания медицинских услуг. У врача должны быть развязаны в хорошем смысле слова руки. Затое дзяржава паабяцала медыкам абавязковае страхаванне, у тым ліку жыцця і здароўя. Адмыслоўцы нярэдка цярпяць ад неадэкватных пацыентаў, асабліва працаўнікі хуткай дапамогі ды прыёмных аддзяленняў у шпіталях. Таму захада, якую прапісалі ў праекце кодэксу, вельмі важная, мяркуе Станислав Соловей. Как это будет реализовано? Но тут вопрос довольно спорный. Опять-таки, возвращаясь к теме ошибок, должна быть, по идее, страховка от профессионального риска, чтобы, если пациенту нужно выплачивать в силу нарушения здоровья, это должно быть не с кармана напрямую врача, чтобы, опять-таки, он не боялся рисковать в интересах пациента. Спачатку на грамадскае абмеркаванне праекту кодэксу, які ўтрымлівае больш за 300 сторонак, Міністэрства аховы здароўя адводзіла 11 дзён да 9 снежня. Аднак грамадзяне стварылі петыцыю на сайце e-petitions BY з патрабаваннем павялічыць гэты тэрмін. Відаць, чыноўнікі прыслухаліся. Пакінуць свае думкі на прававым форуме Беларусі можна да 1 лютага на лета. Ірына Юрыева, Белсат. Расійскія настаўнікі зноў зрабіліся ахвярамі правакацыі беларускага блогера Владислава Бохана. Акцыяніст ад імя партыі «Единая Россия» чарговы раз даручыў правесці ў школах нібыта патрыятычную акцыю пад назваю «Наш палымяны адказ». Прынамсі, у 2 школах педагогі выканалі жартаўлівую пастанову. Владислав Бохан даручыў школьным настаўнікам з Тульскай і Варонежскай вобласцяў спаліць рэчы, што сімвалізуюць, цытата, «дэграданскую заходнюю культуру, побытавую тэхніку, кнігі аўтараў з недружалюбных краінаў, джинсы, дыскі заходніх выканаўцаў ды іншыя рэчы». У адной са школаў педагогі нават прыцягнулі да акцыі дзяцей, хоць такой задачы блогер не ставіў. Паводле задумы Бохана настаўнікі меліся прадэманстраваць нібыта патрыятызм, прыхільнасць да традыцыйных каштоўнасцяў і ачышчэнне ад уплыву недружалюбных дзяржаваў. Лукашенко раздаў амаль 40 дзяржаўных узнагародаў. У краіне з'явіліся новыя заслужаныя навукоўцы, суддзі, ратавальнікі і акторы з работнікамі культуры і нечакана 10-ы ў гісторыі народнай паэт. Ім стаўся 86-гадовы Владзімір Карызна, вядомы як аўтар адаптацыі тэксту гімну БССР пад гімн незалежнай Беларусі. Гэта ўжо трэці прызначаны Лукашэнкам народны літаратар пасля Івана Навуменкі і Мікалая Чаргінца. Падрабязней у наступным сюжэце. Владзімір Карызна атрымаў званне народнага паэта Беларусі. Ён згаданы сярод 39 іншых узнагароджаных ва ўказе, падпісаным Лукашэнкам. Я кожнай крывінкай вам верны, бо вы ўскалыхалі мой лёс. Карызна нарадзіўся ў 1938 годзе на Міншчыне. Скончыў філфак, працаваў як журналіст і рэдактар на радыё. Публікавацца пачаў яшчэ ў 1956. З таго часу выдаў 13 зборнікаў паэзій, некалькі зборнікаў песень і дзясятак кніг пра дзяцей. У 2021 даў інтэрв'ю праўладным медыям, дзе падзякаваў за захаванне краіны. Яго відавочна прызначылі на гэты тытул як суаўтара сённяшняга беларускага гімну, які выклікае, мякка кажучы, неадназначныя асацыяцыі. Для мяне ён сёння, прыкладна як чырвона-зялёная рэінкарнацыя з савецкага сцяга. У 2002 годзе ўлады запусцілі галасаванне для выбару новага дзяржаўнага гімну. І хаця найбольш галасоў набрала песня «Красуй Беларусь» Леаніда Пранчака і Васіля Раінчыка, улады абвесцілі пераможцам перапрацаваны Карызнам тэкст Міхася Клімковіча.
Апошні раз званне народнага паэта атрымаў яшчэ ў 92-м годзе Рыгор Барадулін. Гэта быў адзіны выпадак у гісторыі незалежнай Беларусі. Пасля смерці ў 2016-м Ніла Гілевіча жывых народных паэтаў у Беларусі не было. Людзі, якім зараз там, не ведаю, ад 40 і меней, яны проста не разумеюць, што гэта за карызна і адкуль ён сплыў і навошта гэта патрэбна. А Лукашенко, ён жа апелюе да сваіх равеснікаў, да тых, хто жыве каштоўнасцямі той таталітарнай сістэмы. За ўсю гісторыю звання народнага ў літаратурнай сферы мелі 18 чалавек, 8 паэтаў і 10 пісьменнікаў. Сярод паэтаў першым у 1925 годзе быў Янка Купала, сярод пісьменнікаў Кандрат Крапіва ў 56-м. У незалежнай Беларусі звання народнага давалі 4 разы. Акрамя Барадуліна яшчэ 3 народным пісьменнікам: Івану Чыгрынаву, Івану Навуменку ды Мікалаю Чаргінцу. Найлепшыя рэальна пісьменнікі маглі не атрымліваць гэтай пасады. У Івана Чыгрынава гэтае званне было, а у Владзіміра Караткевіча гэтага звання не было. Сапраўды, так бы мовіць, народнага пісьменніка, якога чыталі ўсе. У беларускага рэжыму з народнымі адносіны не складваліся. Большасць з іх была ў апазіцыі да дзейнай улады. Лукашенко адказваў ім узаемнасцю. За першыя 28 гадоў ва ўладзе ён толькі аднойчы даў званне народнага Навуменку ў 95-м. Лукашэнкаўская прапаганда спрабуе гуляцца ў БССРаўшчыну сталінскага тыпу. Карызна тут гэта такая спроба пагуляцца ў позняга Сталіна разам з іншымі прыкметамі будавання культу асобы Лукашэнкі. У 2022-м, пасля 27 гадоў прыпынку, Лукашенко прызначыў новага народнага пісьменніка. Ім зрабіўся генерал міліцыі ў запасе і былы кіраўнік праўладнага саюза пісьменнікаў Мікалай Чаргінец. Все свае творы ён напісаў па-расейску. Александр Григорьевич, мне всего лишь 85 в этом году. Антон Бяздольны, Белсат. І на гэтым ставім кропку ў аб'ектыве, аднак запрашаю застацца з намі. Ужо праз момант стартуе праграма «Белсат Зум», дзе мой калега Вітаўт Сіўчык паразмаўляў сярод іншага пра тое, якім менавіта чынам Лукашенко узброіваў сірыйскую апазіцыю, што ў выніку зрынула рэжым Башара аль-Асада. Да сустрэчы ў наступных эфірах.